Всем добрый дзень, меня зовут Татьяна Демчук, і гэта выпуск працы роздумы. Выпуск, у якім я нешта думаю пра працу і записываю гэта мой новы цудоўны мікрафон і спадзяюся вам чуваць, як апошнія выпускі сталі ўжо значна лепей. І сёння я буду разважаць пра таксічнасць. Вырашыла пра гэта празважаць голасам і больш так разгорнута пасля таго, як зрабіла пост на LinkedIn. Я давала парады у стылі Григорія Остра. Помните, быў такі ў дзяцінстве пісьменнік ці паэт, не ведаю, як правільна яго назваць, пра тое, як стаць таксічным супрацоўнікам ці як стаць таксічным менеджерам. Спасылачка на мой LinkedIn в відэаапісанні, там я таксама чымсьці дзелюся. Сёння трошкі больш паразважаю пра таксічнасць і, магчыма, неяк дам іншыя накірункі на тое, як падумаць, а увогуле, што гэта такое. У 2018 годзе слова «таксічны» было названа словам года па версіі Оксфордскага слоўніка. Уявіце, менавіта слова «таксічны», я так дапускаю, там «токсік», хіба, да, у англійскай. Насамрэч, гэтае слова, мне падаецца, стала, такім папулярным, таму што паўсюль у нас таксічныя жоны, таксічныя менеджеры, таксічныя мужчыны, крацей, усё вакол такое таксічнае, што аж прям, мне падаецца, сэнс гэтага слова трохі губляецца. І мне падаецца, гэты прыметнік, гэтая такая якасць гучыць вельмі такая, хотела сказать ярлычна, мы вешаем нібыта ярлык, мы просто кажам, што гэты чалавек вельмі таксічны, кропка. І што гэта значыць? Што да яго нельга падысці, ці трэба выкінуць яго з кампаніі, звольніць сённяшнім днём. Давайте трошкі разбярэмся, што такое таксічнасць. Увогуле, гэты тэрмін прыйшоў да нас відавочна з хіміі, бо таксічнасць — гэта такая ступень магчымага пашкоджвальнага дзеяння хімічнага ці біялагічнага рэчыва на жывы арганізм. Па сутнасці, прасцей кажучы, гэта атрута. І чаму я так пачала павольна казаць, што это ступень, пра тое, што канцэнтрацыя гэтай атруты можа быць розная. Я зараз скажу вельмі, можа быць, дзіўную рэч, але мне падаецца, што пэўная канцэнтрацыя гэтай атруты ёсць у кожнага з нас. Калі мы ўжо так пераносім слова таксічнасць і атруту так метафарычна да нашага арганізма. То бок я сапраўды лічу, што таксічнай ці таксічным можа стаць кожны з нас у пэўнай ступені. І гэта не нейкі ярлык, і гэта тое, што можа мяняцца. І адразу забегаючы наперад, я лічу, што ад гэтага таксама можна і пазбаўляцца, то бок рабі сябе больш здаравейшым. Так вот, давайте яшчэ больш трошкі метафор, мне падаецца, у гэтай тэме гэта важна. Напрыклад, ежа. Ежа можа быць суперсмачная. Яна можа крута выглядаць, ёй захочацца сфоткаць у Інстаграм, яна можа быць вельмі карысная. Але калі яе патрымаць у пэўным асяроддзі, напрыклад, на жыры, некалькі дзён, то гэта смачнейшая ежа можа стаць ядавітай для чалавека. То бок мы можам атруціцца ёй. Таму перад тым, як вешаць ярлык на пэўнага чалавека, што ён токсік, ці яна токсік, давайте успомнім пра тое, што хіба гэты чалавек такім быў не заўсёды, які гэта ежа. Калісьці гэта быў здаровы, цудоўны чалавек, і вось тут ён стаў таксічным. Штосьці змянілася ў яго асяроддзі. І я сапраўды тут не столькі, каб апраўдоўваць пэўныя таксічныя паводзіны, я тут хутчэй пра тое, што не ўсё так адназначна. Так вот, таксічныя супрацоўнікі. Ведаеце, шчыра кажучы, мне падаецца, я ў нейкія моманты жыцця станавілася таксічнай супрацоўніцай. І вяртаючыся да майго посту, да майго допісу ў LinkedIn, што я пісала ўвогуле, як стаць таксічнай супрацоўніцай ці таксічным супрацоўнікам. Я зараз пра гэта праговорю. Па-першае, трэба не казаць пра сваё незадавальненне і маўчаць пра сваю злосць. Гэта першая парада, як стаць таксічнай супрацоўніцай ці супрацоўнікам. Па-другое, трэба вырашыць, што гэта не так уж важна, і праца — гэта проста праца. Всё, гэта не важна. Зараз скажу, што не важна. І трэцяе, трэба быць проста вышэйшай за разборкі і канфлікты. Я вышэй за гэта, няхай на там все сруцца, няхай на ўсё там это. Я стаю ў белым паліто прыгожая. Калі так падагульніць, усе гэтыя 3 пункты, яны з большасці пра злосць. Таму што злосць — гэта такая эмоцыя, якая заўсёды вынікае, калі нам штосьці не падабаецца. Гэта першае. Яна можа вынікаць, калі парушаюцца нашы межы. Магчыма, робяцца выбары, якія нам не падыходзяць, які робіць іншы чалавек. І на працы заўсёды часта складана гэтую злосць размяшчаць і знаходзіць форму. Бо калі мне штосьці не падабаецца, ці мой начальнік пачынае неяк парушаць мае межы, я не заўсёды магу прыйсці і сказаць: «А не ахірел ли ты?» То бок тут я кажу пра форму. І таму гэтая злосць пачынае так замоўчвацца.
Яна накапліваецца. Акрамя злосці, дарэчы, накапліваецца яшчэ і крыўда. А як казала адна з маіх трэнерак у гештальт-інстытуце, крыўда гэта такая пракісшая злосць. І вось у гэтай пракішшасці вельмі багата атруты для сябе самога. То бок, так мне падаецца вельмі прыгожанька пра атруту, таму што калі мы накопліваем гэтую крыўду, накопліваем такую злосць, абурэнне, мы сапраўды пачынаем накопліваць у сабе гэтую атруту і становімся таксічнымі. І я таксама магу сказаць, што звычайна таксічныя супрацоўнікі — гэта пакрыўджаныя супрацоўнікі. Калі вам уласціва крыўдзіцца, не выражаць сваю злосць, быць часта ў стане ахвяры, то, на жаль, вы вельмі блізкі да таго, каб стаць таксічным. Можа, вы ўжо таксічны. Тут я ставлю такое шматкроп'е, каб сапраўды так трошкі паўсвядомліваць, у якіх момантах на працы ці ў сям'і вы можете быць сапраўды таксічнымі. І вяртаючыся да нашай метафары ежы, ежа была класная, але яе паставілі ў умовы, якія да гэтай ежы былі неспрыяльныя. Тое ж самае можна сказаць і пра працу. Калі ў кампаніі няма культуры фідбэку, напрыклад, калі фідбэк даецца ў такой саромеючай форме, ну, напрыклад, што ты нейкі не такі ці не такая, ты недастаткова класная, і калі няма нейкай прамой камунікацыі, то гэта вельмі спрыяльная глеба, каб злосць супрацоўніка пракісала і становіцца такой крыўдай. І вот это вот асяроддзе з такога здаровага стала вельмі таксічным. Я таксама назірала і ведаю гісторыі пра тое, калі ў кампаніі ўсё было нармальна, а потым нейкі момант асяроддзе пачало вось так вот пракісаць. Стала вельмі шмат недагаворанасцей, вельмі шмат злосці, крыўды, і сапраўды гэтай атрутай людзі зараджаліся. Не ведаю, як гэта правильна па-беларуску, дарэчы, але вот, заразіцца, да, то бок яны у гэтай глебе пачыналі глытаць гэта атручанае паветра. Так вот, калі мы зноў-такі вяртаемся да метафоры атручанай ежы, то адрозненне ад пракісшай ежы, чалавек мае уласцівасць самарэгулявацца. І пры фокусе на сваю вось гэтую крыўду, злосць, на сваю вот эту таксічнасць, то яе можна неяк так вылечыць. І таксічнага супрацоўніка таксама можна ачысціць. Вось зараз кажу і думаю, боже, ачысціць, трэба ачысціцца на ўсім. І звычайна ўсё вырашаецца камунікацыі. Таму што каб гэтая атрута проста вось так выйшла, пачала выходзіць і дала некае месца для іншых перажыванняў, таму што за гэтым усім можа быць штосьці яшчэ. Але для гэтага ўсяго, зараз зноў-такі, да, пра працу, не толькі пра працу, для гэтай камунікацыі павінна быць жаданне двух бакоў. І на жаль, што ў асабістым жыцці, што на працы гэта не такая частая гісторыя. Таму у завяршэнне мне неяк хочацца параіць, што ж тут, звяртаць увагу і такой фокус на тое, якія моманты кожны з нас становіцца таксічным, таму што сапраўды не заўсёды мы можам неяк паўплываць на глебу, не можам паўплываць на асяроддзе, але мы дакладна можам неяк паўплываць на сябе і рабіць свой унутраны свет, свой арганізм чысцейшым. Як гэта можна рабіць? Гэта усвядомліваць і размяшчаць у нейкай бяспечнай для сябе форме свае крыўды, сваё незадавальненне і сваю злосць. А для кампаній, для кіраўнікоў я вельмі раю таксама звяртаць увагу на тое, ці ствараецца спрыяльнае асяроддзе і глеба для супрацоўнікаў, для размяшчэння іх злосці, іх незадавальнення і іх крыўды. Усім добрага дня!